100 рублей, 120, 180 силы. Спадар Уладзімір працаваў жывёлагадоўцам на ферме ў вёсцы вострава Слонімскага раёну. Даглядаў кароваў, карміў і паіў жывёлін, выкідаў гной. Акрамя сваіх абавязкаў рабіў таксама і працу вартаўніка. Часам працаваць даводзілася без выходных. 30 дней, 30 ночей на работе. Потом по 300 часов один на одной ферме, другой на второй. И то я сам получали. Больше минималки не получали. У снежні ферму ў вострава зачынілі, а ўсіх працаўнікоў перавялі на іншую. Яна таксама ўваходзіць у склад сельскагаспадарчага прадпрыемства Межевічы. Не знайшлося там месца толькі спадару Уладзіміру. Яго скарацілі. Понимаете, в колхозе не нужны аккуратные люди, которые будут трезвыми работать и исполнять свои обязанности. Им нужны любители выпить, которых можно неправильно начислить зарплату. У няласку да калгаснага кіраўніцтва спадар Уладзімір трапіў яшчэ ў 2017 годзе, калі пачаў скардзіцца на малы заробак. Тады яго і звольнілі. Афіцыйная версія звальнення недобрасумлена выконаў свае абавязкі. То нібыта гной не своечасова прыбярэ, то корму каровам не падкіне. У якасці сведчанняў подпісы даярак, якія пацвердзілі недобрасумленасць жывёлагадоўцы. Пасля звальнення спадар Уладзімір падаў скаргу ў суд, і яго вярнулі на працу, бо ўсе доказы аказаліся фікцыяй. Сам слонимский судья Дубровский, сейчас помню, обнаружил, что поддельные подписи. Типа доярки подписались, что там, то есть на суде сами доярцы, это не мы подписаны. Цяпер, ужо пасля скарачэння, спадар Уладзімір працягвае судзіцца з кіраўніцтвам калгасу. Спрабуе спагнаць з гаспадаркі недаплачаны заробак і атрымаць фінансавую кампенсацыю за адпачынак. Ён адзіны з працаўнікоў сельскагаспадарчага прадпрыемства Межевічы, хто вырашыў адстойваць свае правы, але незадаволеных заробкам у гаспадарцы шмат. Самое больше 200 рублей. Вот и вся наша зарплата. Что можно на такие деньги купить? Коммуналки заплатить, детей в школу отправь. Спадарыня Жана працуе даяркай 20 гадоў. Доіць кароваў з 6 раніцы да 12 дня. Потым ідзе дадому, а з паловы 6 да 9 яна зноў мусіць быць на ферме. Выходных у спадарыні Жаны няма, як і іншай працы ў вёсцы. Установленная минимальная заработная плата, которая на настоящий момент более 300 рублей составляет. Естественно, человек, проработавший полное рабочее время и даже более того, получает меньше, не должен. Такія парушэнні, як заробак ніжэйшы за мінімалку да эксплуатацыя рабочых, з'ява ў Беларусі не новая. З-за таго, што іншай працы ў вёсках няма, працаўнікі калгасаў выконваюць не толькі ўласныя абавязкі, але і працу тых, каго калгас вырашыў не наймаць. Адзінае выйсце, калі вы не хочаце працаваць за дваіх, а заробак атрымліваць за аднаго, звяртацца ў вышэйшыя структуры. Я пошел в контору к нам и написал заявление. Я недоволен своей зарплатой в 500 рублей в месяц. Спадар Дзяніс жыве ў Смалявічах. Яшчэ некалькі месяцаў таму ён працаваў жывёлагадоўцам у СПК «Першамайскі», які ёсць філіалам Белазу. Некалі нават атрымліваў мару беларуса – $500, але потым калгаснікаў сталі скарачаць, а ў тых, хто застаўся, заробак рэзка упаў. Мужчына пачаў пісаць скаргі і даведаўся, што яму не даплачвалі грошай за начныя смены. Уволен досрочно по требованию работника в связи с нарушением нанимателем законодательства о труде. Ого. Спадар Дзяніс, у якога стала не хапаць грошай, каб карміць вялікую сям'ю, звярнуўся ў Дзяржкантроль і дэпартамент працы. Высветлілася, што паводле заканадаўства ён меў даглядаць 120 галоваў жывёлы, а на справе мужчына працаваў адзін на 2 фермы і адказваў за 500 кароваў. Один раз произошло, задушилась тёлка. Вызвали к председателю, что с тобой делать? Я говорю, делайте все по закону. Меня ничего не сделали. Ад адной фермы да суседняй 800 метраў. Пакуль спадар Дзяніс бегаў да аднаго статку, другі заставаўся без нагляду. А ўсё таму, што вырашылі зэканоміць на працаўніках. У такім рэжыме жывёлавод працаваў апошнія 2 гады. Цяпер мужчына намераны сустрэцца з былым кіраўніцтвам у суде. За 2 года хочу зарплату, чтобы мне пересчитали. И установили, почему я так работал. Вот чего именно я хочу, все. Паводле звестак Белстату, на апошні месяц мінулага года сярэдні заробак калгаснікаў складаў каля 700 рублёў. Але насамрэч, калі зірнуць у кішэні жывёлагадоўцаў і даярак, то відаць, што зарабляюць людзі 200 рублёў. Ды і адкуль брацца грошам на заробкі працаўнікам, калі сельская гаспадарка ў Беларусі стратная галіна, якая жыве на датацыях. І гэта пры тым, што кожны год у развіццё калгасаў дзяржава інвестуе мільярды долараў.